Урачыстасці з нагоды 80годдзя стварэння Віцебскай вобласці праходзяць сёння ў рэгіёне. Галоўныя героі свята, ветэраны працы і заслужаныя работнікі, хто ў свой час забяспечваў стабільнасць і дабрабыт рэгіёну. Падчас урачыстасці ушанавалі іх пераемнікаў, уладальнікаў ганаровага звання «Чалавек года Віцебшчыны» па выніках 2017 года. З падрабязнасцямі Інна Кірыенкава. 80 год з дня ўтварэння Віцебскай вобласці. Святкаванне юбілейнай даты прадоўжылася ў канцэртнай зале «Віцебск». Свае навінкі і апошнія дасягненні ў сферы вытворчасці прадставілі прадпрыемствы і арганізацыі. Абнаўляецца асартымент, прыходзяць новыя тэхналогіі, але добрыя традыцыі застаюцца нязменнымі. Сейчас очень модно, все, даже есть и название продуктов, ГОСТовская, там колбаса. Мы не называем, конечно, торты ГОСТовские, но все наши торты, киевские, все наши торты, трюфель, они идут по советской технологии. Единственное, что немножко поменялось, это сроки годности, чуть-чуть удлинились, но на качество это никак не повлияло. Узнагароджанне лаўрэатаў конкурсу «Чалавек года Віцебшчыны» сёлета прымеркавалі да юбілейнай даты 80годдзя ўтварэння Віцебскай вобласці. Асобныя словы падзякі гучалі са сцэны ў адрас ветэранаў працы, заслужаных работнікаў, хто і сёння сваёй самаадданай працай уносіць важкі ўклад у развіццё прыдзвінскага краю. Сёлета 50 новых імёнаў папоўнілі кагорту славутых людзей Віцебшчыны. У іх ліку і працаўнікі сельскай гаспадаркі. Сярод спецыялістаў па ўзнаўленні свінога пагалоўя ў вобласці сёння няма роўных Аленя Станкевіч з гаспадаркі Шайцерава Верхнеадвінскага района. Першае месца на абласным конкурсе і другое месца на рэспубліканскім. И нарэшце удостоена звания «Человек года Витебшчыны». Производим продукцию, которая незаметна вроде бы, а благодаря нашим усилиям есть производство, есть поросята, есть откорм, есть мясо в конечном итоге. Поэтому очень знаменательно, что нас заметили, простых тружеников. Мой отец работал, все время передовиком был. Трактористом работал, а я стараюсь идти по стопам. Спасибо руководству, что меня заметили и оценили мой труд. Сёлета ўпершыню на гэтым прэстыжным конкурсе адзначана краязнаўчая работа і яе яскравы прадстаўнік Леонид Подлипский, імя, якое неразрывна звязана з гісторыяй Віцебска. Начало моей новой серии книг, которая называется «Биография Витебского дома». И вот 4 книги в 2017 году вышло, они изданы. 5-й уже, правда, перешла на 18-й год. То есть это серия, которая вызывает большой интерес. Ибо и речь идет о зданиях, которые все знают, мимо которых ходят. Для большасці лаўрэатаў прызнанне іх заслуг на такім высокім узроўні стала вялікай нечаканасцю. Хоць за плячыма не адзін дзесятак год працоўнага стажу. Крыху разгубленыя, яны нясмела падымаліся на сцэну за заслужанай узнагародай. Незалежна ад сферы дзейнасці, усіх іх аб'ядноўвае адно. Усе яны прафесіяналы, любяць сваю працу і ганарацца гэтым. Дзякуючы ім паспяхова развіваецца Віцебская вобласць. У гонар юбілею ладзілася святочная праграма, якую падрыхтавалі творчыя калектывы вобласці. Са сцэны гучалі знакамітыя шлягеры, цудоўная музыка, ладзіліся выступленні самадзейных артыстаў, а таксама шчырыя віншаванні са святам 80годдзям Віцебскай вобласці, пажаданні плённай працы на карысць роднай зямлі. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск.